Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Лютэранская кірха ў Гародні. Жмуток сярэднявечнай готыкі пасярод акіяна беларускага барока. Педантычна вытанчаны немцамі храм і сёння ўвасабляе стрыманую мудрасць у адлюстраванні квітнеючай разнастайнасці культавых пабудоў. 12-метровы шпіль, жахлівы залом і містычная вежа духоўнай узвышанасці, якая ледзь не дзеліць прастору наваколля. Якія сакрэты тоіць пад сваім дахам гэты гатычны карабель таямнічай архітэктуры? Архітэктуры Беларусі. Гарадзенская лютэранская кірха святога Іаана набыла свой сучасны выгляд толькі ў пачатку 20-го стагоддзя з жоўтай цэглы, якая сведчыла аб пераходзе ад эклектыкі да элементаў мадэрна. Першапачаткова пабудова была значна меншай у памерах і аб'ёме. У канцы 18-го стагоддзя, як мяркуюць гісторыкі, пад кірху быў прыстасаваны будынак таверны, сталовай для галандскіх і нямецкіх рамеснікаў, якіх запрасіў сюды гарадзенскі стараста Антоній Тызенгаус. Менавіта гэты будынак з нязначнымі перабудовамі і служыў мясцовым евангелістам-лютэранам храмам на працягу больш чым стагоддзя, пакуль у 1912 годзе кірха не была перабудавана. У 19 стагоддзі яна уяўляла сабой прамавугольны ў плане будынак з шатровым пакатым дахам. У завяршэнні даху размяшчалася вежачка-купал з крыжам на канцы. З усходняга боку будынка па цэнтру меўся класіцыстычны ганак у форме выступу з паўкруглым дахам. Тут жа з усходняга боку сіметрычна размяшчаліся прадаўгаватыя вокны. Яны былі трохі вузейшыя за сучасныя і заходзілі трохі ніжэй. У вясну 2014 года, калі з кірхі была збіта тынкоўка, удалося дэталёва вывучыць частку колішняга аб'ёму да перабудовы. Гэта было добра бачна па характары цаглянай кладкі, аднак цяпер сцены зноў апынуліся пад пластом шэрага тынку. На малюнку Наполеона Орды, які на канец 19 стагоддзя адлюстраваў краявід Гародні, мы бачым таксама будынак лютэранскай кірхі. Але падабенства вельмі адноснае, бо да ремонта 1912 года храм выглядаў шматкроць больш сціплы. Ён больш нагадваў дом малітвы, і тут трэба памятаць, што яшчэ ў апошнія часы Рэчы Паспалітай на гэтым месцы знаходзілася карчма, дзе збіраліся майстры з Германіі, запрошаныя з Германіі і Галандыі, і далей гэта карчма пераўтварылася ў малітоўны дом. Гэты малітоўны дом у 840-е гады быў перароблены пад храм, але без вялікіх украданняў грошай. І таму толькі 912 год стаў канчатковай кропкай у афармленні ў такім неагатычным стылі. Да гэтага часу лютэранская кірха была проста сціплым месцам, дзе збіраліся і маліліся веруючыя. У часы апошняй перабудовы будынка кірха набыла сярэднявечныя рысы. Аднак, чаму менавіта сярэднявечныя, дакладна гісторыкам невядома. Хутчэй за ўсё справа ў нямецкіх сем'ях, якія складаліся ў парафіі, гатычны сабор як напамін пра радзіму. Само веравучэнне лютэранскай царквы не патрабуе ад яго ніякіх абмежаванняў на стыль сакральных будынкаў. Таму пры наяўнасці ў заказчыка сродкаў і жадання архітэктар мае поўную свабоду для творчасці. Гатычная архітэктура, а ў данным выпадку неагатычная архітэктура, яна неяк пераклікаецца з тымі далёкімі часамі сярэднявечча, для якой
замак з яго вежамі звычайная з'ява. І усім людям было зразумела, што гэта абарончая архітэктура, масіўная, мураваная. І павінна гэтая архітэктура мець тыя элементы, якія мы бы пазнавалі, якія бы нас ідэнтыфікавалі з тымі людзьмі, з той верай. Ну і што мы бачым вежу, якая тут перад гэтым храмам, яна павінна была чымсьці завяршацца. Так, шпіль ёсць, але калі мы добавім нейкія элементы ад той далёкай абарончай архітэктуры, а тым больш мы ж маглі рабіць нейкія імправізацыі на гэтую тэму. І тут атрымалася вельмі зручна, так, вельмі добрая імправізацыя, укрупнёныя такія зубчатасць, якая з аднаго боку тая ламянелая готыка, якая імкнецца наверх, а з другого боку это вобразы, такія трансфармаваныя вобразы абарончай архітэктуры. І тут яны вельмі добрыя. Аднак готыку лічылі прыгожай не заўсёды. У часы рэнесансу плямёны готаў разглядалі як носьбітаў варварскага пачатку, вінаватых у разбурэнні антычнай цывілізацыі, спадчына якой лічылася эталонам прыгажосці. Таму і мастацтва сярэднявечча лічылася варварскім. Да готыкі ў грамадстве ставіліся грэбліва, а Мальер называў яе не іначай як жахлівыя сляды мінулых эпох. Распаўсюджанасць стыль атрымаў толькі 3 стагоддзі таму. Прычым не толькі як новы эстэтычны вобраз, але і канструктыўнае рашэнне. Шалёную папулярнасць стыль набывае з выхадам рамана Гюго «Сабор Парыжскай Божай Маці». Храмы павінны былі быць вышэй, а іх канструкцыі лягчэй. Гатычны стыль стаў атаясамліваць рамантыку папярэдніх эпох, нагадваючы пра рыцараў, паядынкі і выдатных дам. Галоўны фасад мае сіметрычную, выцягнутую вертыкальна, як і належыць готыцы, кампазіцыю. Квадратная манументальная вежа-званіца выступае з асноўнага аб'ёму і завяршаецца высокім, вострым, ламаным па форме шатром. Галоўны ўваход кірхі праз вежу аформлены вялікім стрэльчатым парталам, над якім размяшчаецца акно ружа. У вежы знаходзіцца гадзіннікавы механізм 1913 года у добрым стане, але маўчыць гадзіннік з боем ужо больш за 70 гадоў. А на звоне надпіс на лаціне «Бог пасылае свайго сына». Бакавыя вокны з каляровага шкла за алтаром аўтэнтычныя. Арнамент выкладзены ў форме лютэранскага сімвала. Ружы, унутры якой знаходзіцца сэрца з крыжам. Цэнтральны вітраж не захаваўся ў першапачатковым выглядзе. Хутчэй за ўсё, узор насіў ярка выяўленую рэлігійную афарбоўку. Сцены бакавых фасадаў абведзеныя шырокім карнізным паяском, а таксама ўмацаваныя контрфорсамі. Канструкцыўная сутнасць контрфорса. Ёсць сцяна, мы контрфорсам яе падтрымліваем, каб яна не пахіснулася. Масіў гэтага контрфорса, яго разлічваюць, каб ён выканаў гэтую сваю функцыю. Ён можа цягнуцца на ўсю сцяну, можа падтрымліваць ніжэйшую яго частку. І звычайна гэтая ніжэйшая частка робіцца больш масіўнай, каб яна вытрымала цяжар контрфорса і перадавала усю тую нагрузку, якая ўся ўзнікала, на большую плошчу фундамента сутарэння. Падчас рэканструкцыі адноўлены самыя важныя страчаныя элементы будынка. Самы каштоўны разбураны 12-метровы шпіль з крыжам. І ён вянчаў вежу над уваходам у кірху. Гэта можна ўбачыць на фотаздымках, якія датуюцца 40-вымі гадамі мінулага стагоддзя. Знешні выгляд рэфармацыйнага храма ў Гародні адпавядае канонам неоготыкі ці дэ-факта готыкі. Гэта і стрэльчатыя вокны квадратнай звычайнай формы перарабілі, каб падкрэсліць якраз гэтую гатычную праграму. Тое самае мы бачым з уваходнай кампазіцыяй. Яна цалкам адпавядае падыходу такія стрэльчатыя своды, якія нагадваюць скляпенні класічнага гатычнага храму.
Над уваходам мы бачым ружу, а вышэй вельмі вытанчаная прыгожая вежа, якая цягнецца да неба. І не толькі адна вялікая шпіль вежа, але яшчэ ёсць маленькія вежачкі, так званыя пінаклі, якія таксама нас адсылаюць да сярэднявечнай культуры. То бок бездакорны знешні выгляд гэтага храма робіць яго перлінай у беларускай архітэктуры, а той факт, што гэта адзіны дзеючы лютэранскі храм Беларусі, робіць яго цалкам унікальным. У адрозненні ад традыцыі ўнутранага ўбрання культавай пабудовы, гарадзенская кірха мае толькі адзін неф. Неф, ці інакш карабель, асноўная частка ўнутранай прасторы храма. Такая назва павінна была падкрэсліць асаблівы сімвалізм – карабель як увасабленне хрысціянскай царквы. Або, што прасцей, гэтая частка кірхі мае падабенства з перавернутым корпусам карабля. Унутраная абстаноўка храма па-лютэранску аскетычная. Пабеленыя 10-метровыя сцены і столь, некалькі шэрагаў лавак пасярэдзіне вялікага хола. У адрозненні ад кальвіністаў, лютэране ніколі не адпрэчвалі царкоўны жывапіс. Аднак яму не надаецца такога сакральнага сэнсу, як у каталікоў. Паколькі дэкору цэркваў веравучэння не надае істотнага значэння, выявы ў кірсе часта абмяжоўваюцца наяўнасцю заалтарнай карціны або мазаікі. У выпадку гарадзенскай кірхі з упрыгожванняў толькі вітражы. Гатычныя храмы сярэднявечча чым адрозніваліся ад раманскіх? Тым, што архітэктурныя прыёмы таго часу сталі дазваляць рабіць надзвычай высокія сотні метраў шпіль. Раней раманская архітэктура, яна абарончая, яна вельмі прыземленая, такім пахвастацца, зразумела, не магла. Але не толькі архітэктурныя прыёмы, але яшчэ і тэорыя. Бо сярэднявечча, высокае сярэднявечча, яно стварае ідэю града Божага. Град Божы – гэта ідэальны свет, дзе чалавек з ім мог пазнаёміцца. Жыццё само бруднае, цяжкое, хваробы, эпідэміі. І адзіная рэч – гэта храм Божы тут, на зямлі, які паказвае, што чалавека чакае на нябёсах. Адсюль якраз і гатычныя храмы, якія ўздымаюць чалавека праз малітвы да неба. Інтэр'ер мае выцягнутую па падоўжанай восі сіметрычную кампазіцыю. Асноўны аб'ём, які з'яўляецца па плане прастакутным, перакрыты арыгінальным па форме фігурным скляпеннем. У бакавых сцен цыліндрычнае перакрыццё пераходзіць у плоскую столь на драўляных кранштэйнах. Апсіда раскрываецца арачным праёмам у асноўны аб'ём. На другім паверсе вежы размяшчаюцца маленькія хоры. Там жа замураваная ніша, дзе калісьці стаяў арган. У савецкі час у будынку кірхі размясцілі дзяржаўны архіў. Але пасля яго выезду вернікі назад не атрымалі амаль нічога. Мэбля, люстры і арган былі канфіскаваныя для залы пасяджэнняў парткабінета філармоніі. Дзе яны зараз, ніхто не ведае. Тут шмат таких элементаў, без якіх мог бы будынак і абысціся. Але яны ўключаны ў архітэктуру, каб ўсё ж такі узгадывалася гатычнасць, прыналежнасць да Прусіі, да лютэранства, да той культуры тых далёкіх ад нас краін. І таму такое востравугольнае завяршэнне вежы ў аснове шпіля, тыя калонкі, якія упрыгожваюць вокны, а там колакал. Гучанне павінна было распрастраняцца. На колакал людзі глядзяць. Не проста ж адтуліна і акно, а упрыгожыць трэба было і тыя такія калонкі, якія дастаткова дробязныя, але з дэталькамі такія. Яны там як месца сваё шукалі сапраўднае, яны там патрэбны. Людзі глядзяць на гэтыя вокны, і там дэкор патрэбен. Больш за 100 гадоў гісторыі, неаднаразовай перабудовы і нават спробы знішчэння, але кірха выстаяла і працягвае імкнуцца да гары, да нерэальнага, да містычнай вытанчанасці сваёй неверагоднай вежы.